За год у памежных з Літвой і Польшчай раёнах Беларусі незвычайна актыўна наведваюць арганізаваныя групы расійскіх турыстаў і фармальна навуковых даследчыкаў. На мапе, якую прадставіў Кабанчук, месцы гэтых турыстычных адведзенаў абмаляваныя чырвонай лініяй. Зараз мы гэта пакажам. Вось яно. А меркаваны вайсковы рух праз так званы Сувалкскі карыдор жоўтым колерам. Паводле Кабанчука, нібыта падобныя групы турыстаў вандравалі і па памежжу Украіны перад пачаткам канфлікту на Донбасе. Як бачым, паводле этой мапы расійскае войска пры такім сцэнары будзе рухацца праз усю тэрыторыю Беларусі, перасякаць Літву, каб урэзацца ў Калінінград і Польшчу. Ці сапраўды гэта можа быць элементам падрыхтоўкі будучых вайсковых сцэнароў на нашай тэрыторыі? Уласна, запытаемся ў спадара Вадзіма, адкуль у яго гэтыя звесткі, інфармацыя. Вадзім Кабанчук, прадстаўнік Аб'яднанага пераходнага кабінета Беларусі па пытаннях нацыянальнай абароны і бяспекі, ўжо з намі на відэасувязі знаходзіцца. Вечар добры вам, спадар Вадзім. Добрый вечер. Ну, раскажыце нам, адкуль у вас, мы разумеем, вы фактычна тут у дэмакратычных сілаў міністр абароны, на вас можна спасылацца як на асобную крыніцу, але нам усім цікава, ці это сапраўды верыфікаваныя звесткі, што вось такія дзеянні з боку расійскіх турыстаў адбываюцца на беларуска-літоўскім, беларуска-латышскім памежжах. І пра што гэта можа сведчыць? У мяне інфармацыя беспасярэдня аднаго з удзельнікаў такіх груп, але ён калісьці меў дачыненне да гэтых, скажем так, турыстаў, ну, скажем, шмат гадоў таму назад. Таму інфармацыя, якую мне перадалі, яна абсалютна дакладная. Больш таго, у мяне ёсць інфармацыя ад колішняга старшего офицера памежной службы Беларуси, які подтвердил, что в 2012-2014 годах только по накірунку межы Беларуси и Украины было затрымано украинским боком больше за 10 таких особ. Причем он сказал, что трымались люди вельми падрыхтавана. Бачна было, што гэта незвычайныя там кантрабандісты ці некія заблукаўшыя грыбнікі, ягаднікі. Ну, дасведчаны аператыўны супрацоўнік, ён вельмі дакладна разумее, хто перад ім знаходзіцца. Прычым там камунікацыя паміж беларускімі памежнікамі і украінскімі памежнікамі до 2014 года, ну, была больш-менш в нармалёвых таких партнёрскіх стасунках, да, як две памежныя службы суседніх краін. І украінцы там часам передавали інфармацыю і описывали гэтых кадраў, которых яны затрымлівалі. Трымаліся яны вельмі прафесійна, і ну, гэта мне дали інфармацыю, што іх там десяткі затрымлівалі, ну я уже, так скажем, больш 10 чалавек. Зразумела, щоб гэта была масавая з'ява, прычым гэта масавая з'ява была, я так разумею, па ўсіх кардонах Украіны на той час, і Донбас, і Крым, і, безумоўна, яны вялі сваю выведвальную працу і всередині самой Украіны. Спадар Вадзім, ну то вось вяртаючыся да гэтага сувалкскага сцэнара, вы яго цяпер размясцілі, так, і ў сваім фейсбуку таксама. Ну і мы чулі Владзіміра Пуціна, які і Пескова сёння, які зноў абрынуліся на захад, на Еўропу канкрэтна. Быў нейкі час, што не было ў той бок з іх ніякіх закідаў. І літаральна на гэтым тыдні, калі мы з вамі размаўлялі ў гэтай жа студыі, я вас запытваўся пра магчымы асноўны які варыянт эскалацыі, што хоча Пуцін ад Лукашэнкі ў гэтай вайне, і вы сказалі, што асноўнае, што ён хоча, гэта поўдзень Беларусі, каб мець да яго доступ і каб адтуль запускаць гэтыя дроны па заходняй Украіне, дзе праходзіць асноўная лагістыка з боку Еўропы, якая падтрымлівае Украіну, так? А тут вось гэты сувалкскі сцэнар. Дык пра які мы цяпер сцэнар найбольш верагодны кажам? Ці вот этот сценар уцягнення Беларусі праз вот этот поўдзень, што наши там дроны будем запускаць, ці все-таки гэта сувалкскі гэты коридор? Якія найбольш, адкуль рызыкі? На маё меркаванне, у России ёсць некалькі сцэнарыяў падрыхтаваных, і яны будуць зараз выбіраць, ну, найбольш аптымальны